Дякую вам. У гэтым цяжказнасці бывае, што прычынай гэтага становіцца кепскае асяроддзе, уплыў выхавання вуліцы, разбітыя або праблемныя сем'і, дрэннае самавыхаванне ці наогул яго адсутнасць. Усё гэта не садзейнічае таму, што такі чалавек незнаёмы з пачуццём спачування і удзячнасці. Таксама, калі чалавек не ўсведамляе вартасці атрыманага дабра ў сваім жыцці, яму вельмі складана па-сапраўднаму быць удзячным. Такі чалавек імкнецца здабываць пэўныя даброты ў сваім жыцці, але ён не задумваецца, каб шчыра падзякаваць за іх Богу або іншаму чалавеку, а толькі пастаянна імкнецца наперад у здабыванні нейкага дабра для сябе. Удзячнасць не можа быць прымусовай, але павінна паходзіць з сэрца. А як жа часта ў нашым жыцці месца удзячнасці займаюць прэтэнзіі, нараканні, скаргі, жаданне чагосьці за усялякі кошт, як быццам яно мне цалкам належыць. Замест звычайнага простага і шчырага слова «дзякуй» у нас бывае неўмеркаванае жаданне, каб перад намі смяяліся, здымалі шапку, з'ядалі галовы. Атрымоўвае такі чалавек дабро, а пра падзяку забывае. Молите за святый костюм, как у тяжких ситуаций его подтримливала вера у зморных усталого Христа. Тебе просим. Молимся за біскупов усяго світу, каб яны з адвагою абараняли годнасць кожнага чалавека. Тебе просим. Молимся за удзельнікаў руху жывога ружанства, каб разам з Паннай Марыяй яны далучыліся да справы збаўлення свету. Тебе просим. Молимся за наших добродеев, каб добрый Бог одарил их своим благословением. Тебе просим. Молимся за тых, хто мае праблемы з жытлом, каб з Божою дапамогою яны змаглі іх вырашыць. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраных, каб мы учились перемагать свой эгоизм и были готовы ахвярно служить іншим людям. Тебе просим.